Прывітанне, я Максим Жбанкоў, і гэта мой новы праект «100 год Белкіно». Пра прыгоды беларускасці ў краіне спрадвечнага партызанства, пра экранныя справы ды патаемны стайл, пра то, як з беларусаў рускіх рабілі ды не вырабілі. У мінулым выпуску была размова пра трывожныя 30-е, фантомы, здраднікі і палескія рабінзоны. Сёння раскручваем 40-е. І вось вам новая тэма – пра стрэлы ды прабелы, надыход партызан фільма. Кіна. Пачнем яго заўжды з агляду эпохі. Чарговы прыпынак год 40-й. Ключавое слово «вайна». З верасня 39-го палыхае другая сусветная. Баі ідуць на зямлі, на вадзе і ў паветры, а гітлерцы Сталіну дамаўляюцца пра падзел цэнтральнай Еўропы. Літва, Латвія і Эстонія у выніку савецкай інтэрвенцыі робяцца часткай СССР. Што яшчэ? Гітлераўскі лагер смерці Асвенцым прыняў першую партыю вязняў. Прэзідэнт Рузвельт падпісаў загад аб стварэнні амерыканскай атамнай бомбы. Адбыўся экранны дэбют легендарных мульцяшак Тома і Джерри, а таксама іх канкурэнта Бакса Бані. Нарадзіліся Брус Лі, Йосіп Бродскі, Джон Ленд, рэстаран Макдональдс. Эрнест Хемінгуэй піша п'есу «Пятая колонна», Уолт Дисней здымае «Пінокіо», а беларускае кіно апранае белыя нагавіцы ды спявае Дунаеўскага. 40-е ў Белкіно пачынаюцца з крызісу фінансавага, творчага ды ідэйнага. Сродкаў на выраб фільмаў відавочна не хапае. Краіна рыхтуецца ваяваць. Вырабляць маштабную прадукцыю ніяк не выпадае. А да арыгінальнай творчасці наяўныя кадры савецкай Беларусі былі няздольнымі, калі шчыра, ад іх гэтага ніхто і не чакаў. Галоўнае ў сталінскім кіно нязменна адбываецца ў Маскве. Нацыянальныя кадры працуюць на цэнтр, перыферыі застаюцца рэшткі. Позор! Позор! На весь район позор! Адзіны паўнавартасны фільм з перадваеннай Беларусі завецца «Моя любовь». І выглядае ён дзіўнай калекцыяй суцэльнага сэканд-хэнду. Па-першае, знаёмы твар рэжысэр Корж Савлін. Першая асоба беларускай кінанаменклатуры экранны генерал. Па-другое, жанравая інерцыя. Фільм бязлітасна эксплуатуе ўжо крыху паднадоеўшы фармат лірычна-музычнай камедыі. І нагадвае адразу сістушкі Григория Александрова таго з весёлымі ребятамі. Какое сегодня число? 23-е. Нечетное? Значит, твоя очередь, мой друг, заняться ужином. Ты иди, а я провожу Шуру. Да, моя очередь. До свидания, Шура. До завтра. До свидания. Па-трэцяе, другацнасць сюжэту. У 1937-м савецкі пракат трапіла аўстрыйская стужка «Маленькая мама». А праз 2 гады Корж Савлін запусціўся з надзвычай падобным сюжэтам. Але ж тае бяды. Савецкі попс не грэбаваў нічым. Бураціна, доктар Айбаліт, стары Хатабыч, Нязнайка, выспа скарбаў – усё гэта пакрадзенае свята. Урэшце рэшт, рэмейк не праблема. Праблема, калі рэмейк не працуе. Корж Савлін спалучыў вужа з яжом. Ён склеіў стыль буржуазнага глямурчыку з карцінкамі жыцця савецкай моладзі. У выніку чысцюткія камсамольцы гойсаюць па курортах, граюць джаз, між іншым вырашаюць асабістыя пытанні, дакладней тыя неяк вырашаюцца самі па сабе. Лёшка, ты-то куда? Что, разве не видишь? С экскурсией на Кавказ. Што застаецца пасля прагляду? Цудоўная дэбютантка Лідія Смірнова. Пара хваткіх зонкаў залатога меладыста Дунаеўскага і абсалютная несвоечасовасць гэтай стужкі. Што далей? Далей, вядома, была вайна. Акупацыя, эвакуацыя, рэлакацыя, умоўна нармальная кінавытворчасць скончылася разам з умоўна нармальным жыццём. Надышлі часы баявых кіназборнікаў, франтавых кінаканцэртаў ды прапагандысцкай кінахронікі. Белкіно ў 40-х фактычна няма, але ўсё адно ёсць што пабачыць. Кіна. Пасляваенны пракат і душэўны спакой савецкіх грамадзян ратуе так званае трафейнае кіно. Стужкі захопленыя ў Нямецчыне. Музычныя камедыі, прыгоды ды меладрамы, а да кучы папулярныя брытанскія і амерыканскія фільмы таксама нібыта трафейныя. Ім адсякалі галаву, то бок прыбіралі ўступныя тытры з імёнамі выканаўцаў, дадавалі шыльды з тлумачэннем, як правільна разумець кіно, выразалі ўсё крамольнае і ляпілі правільную назву, напрыклад, «Пад власцю долара». Так і жылі.
Калі не ўсход, дык захад. С одного боку небесный тихоход и два бойца, с другого девушка моей мечты и королевские пираты. Направо табе свинарка и пастух, налево леди Гамильтон альбо мноства трылоў. І вось тут жыццё ў чарговы раз перамагло ідэолагаў. Тое, што падавалася выдатным камерцыйным крокам, рабіць касу за кошт піратства, выявілася класічнай вайной культур. Масавы глядач раптам далучыўся да прасторы прынцыпова іншых каштоўнасцяў і атрымаў ін'екцыю раней недасяжных стандартаў экраннай працы. Нечакана адчынілася чарговае акно ў Еўропу. Праз трафейнасць дзяржпракат знянацку гадаваў антысавецкага глядача і будучых нефарматных аўтараў. Так-то. Теперь я вся внимание, несмотря на то, что вы не постучались и не поздоровались. Или здесь так принято обращаться с дамами? Пасляваеннае аднаўленне патрабавала новых герояў і свежых сюжэтаў. Але ў межах пануючага стылю Сталін гэта падавалася амаль немагчымым. Новы дом, першы фільм пасляваеннага белкіно, зляпілі па-хуткаму. Штучна аптымістычна, умоўна нацыянальна і фактычна бессюжэтна. А як добра ўсё пачыналася? Правераны рэжысэр, зноўку той самы Корж Саблін, на музоне зноў Дунаеўскі, прыгажунчыкі ў галоўных ралях Лідія Смірнова і Яўген Самойлаў, плюс артыст Чаркасаў на патанцоўцы. І безадказная тэма. Калгас будуе цаглянны завод, а суседзі-канкурэнты таксама будуюць цаглянны завод. Значыць, будуць песні, скокі і вяселле. Гучыць бязглузда? Так і ёсць. Але ж тут не пра сэнс, а пра дзяржзамову, а дзяржава загадала натхняць і суцяшаць. Я знаю, бережно и ласково будете вы возделывать нашу родную белорусскую землю. Я знаю, вы построите новые села счастливой нашей веселой Беларуси. Ось і скачуць на экране вадывільныя пейзані ў вышыванках, сакратар абкома рубіць на гармоніку, а вайсковыя сапёры пры ўсіх медалях гойсуюць па калгаснай будоўлі і элегантна спакушаюць мясцовых прыгажун. Спасибо, что привезли. А это вам по секрету. Движение сердца. Беларускасць пазначана далікатна і сарамліва. Пасля назвы дадатак «Мінск 1947». Харавыя беларускамоўныя спевы, ціхенькая кареласка закаханай дзяўчыны, ну і нарачоныя валёнках. Стаецца ўсё акей, але ж не кранае, не баліць, кіно не аб чым. Праз 2 гады фактычна той самы сюжэт паспяхова адкатаў Іван Пырыў з кубанскімі казакамі, а вось Корж Сабліну далі па шапцы за адарванасць ад жыцця. Давялося тэрмінова перавыхоўвацца, так з'явіўся Константин Заслонаў. Я свободен? Пока свободны. Он не глуп, тем более опасен. Песні ды танцы сапраўды ў той час выявіліся чымсьці заганным, бо тутэйшае чалавецтва заўзята далучылася да пасляваеннай барацьбы з рэсурсай. Часта мінова патрабаваў новых легенд пра ваенныя подвігі рэспублікі, каб лягчэй было настойваць на ўзмоцненым фінансаванні гераічных ды пацярпелых. Ведя борьбу здесь, мы защищаем Москву. А защищая Москву, мы боремся за нашу Беларусь. Наша легенда мела 3 базавых пойнты. Найперш, мы заўсёды былі за камуністаў. Далей, так, мы жылі пад немцамі, аднак усенародна сышлі ў партызанку. Нарэшце, самаадданая ахвярнасць партызанскай рэспублікі патрабуе ўзнагарод. Сейчас перед каждым советским человеком вопрос поставлен. Что ты сделал для защиты Родины? Кіно тут прыдалося найлепшым чынам. Як вядома, таварыш Сталін асабіста праглядаў усе свежа зробленыя фільмы, такім чынам правільную мастацкую стужку можна было лічыць прамым зваротам да правадыра. Бясспрэчна спрыялі і знешнія акалічнасці. Краіна Саветаў пасля перамогі зноў вярнулася да супрацьстаяння з заходнім светам. Гэта звалося халоднай вайной і харчавалася несупынным гадаваннем варожасці да іншаземцаў. Тут кіношныя немцы былі надзвычай дарэчы. Баявое кіно рыхтавала ваяроў Трэцяй сусветнай. Найлепшы час для манументальнага рамантызму. Таму ў Заслонаве ўсё па-даросламу. Фактурны герой, меладраматычны патрыятызм і цэлых 2 рэжысэры
Да Коршсабіна дадалі дасведчанага Александра Фэнцымя. Константин Заслонаў прыўкрасны як узорны прадукт сталага сталінізму. Ён рушыць грувастка і няўхільна, як браняпоезд. Ад прыпынку да прыпынку, ад тэзы да тэзы, ад адназначнага эпізода да адназначнага эпізода і ніякіх адхіленняў ад маршруту. Фільм атрымаўся амаль амерыканскім. У добрым сэнсе гэтага слова. Лоўка распісаны сюжэт робіць кіно нясумным. Чарговы маскоўскі засланец дружнікаў зіхаціць вачыма і качае харызму. Усім немцам па кулі здраднікаў не шкада. У гэтым механізме няма лішніх дэталяў. Ніхто не вылучаецца, затое ніхто не замінае. А калі цягнікі ляцяць пад адхон, адчуваеш нейкае дзікунскае шчасце. Константин Заслонаў – першы беларускі савецкі супергерой. Падпольны патрыёт, Штирліц і Бэтмен у адным флаконе. Так здабываюць сталінскія прэміі. Так пачынаецца партызан-фільм. З манаполіяй на партызанку, з танным дэкорам і шурпатымі дыалогамі, з нязменна адпрасаванымі гімнасцёркамі, з разумнымі вачыма палітрукоў і воўчым выскалам ворага, з хлапчукамі ў пілотках і дзяўчатамі ў хустачках. А яшчэ з цвёрдым перакананнем, што няма нічога прыгажэйшага за аўтамат калашнікава ў правільных руках. Беларускія 40-е – час запаволенага кіношнага руху. Трафейныя стужкі, баявыя кіназборнікі і чыгуначны манументальны рамантызм. Жадаеце пакаштаваць? Я ўжо сабраў для вас спасылкі. Шукайце іх у апісанні да гэтага відэа. Стаўце падабайкі, падпісвайцеся, каб не прапусціць, што будзе далей. А што там? Маркотныя 50-е. Міколка Паравоз, чырвоныя тэрарысты і непазбежная Паўлінка. Глядзім разам. Пакуль.